Вучні Шклоўскай дзіцячай школы мастацтваў, нягледзячы на эпідэміялагічную сітуацыю, працягваюць удзельнічаць у конкурсах розных узроўняў. Змянілася форма правядзення такіх мерапрыемстваў, але гэта не спыняе ні педагогаў, ні вучняў. Юныя піяністкі дзіцячай школы мастацтваў Улада Яфрэменка і Ганна Фарманюк зараз асабліва перажываюць, таму што удзельнічаюць у рэспубліканскім конкурсе юных піяністаў, які сёлета праходзіць не зусім у звыклай форме. В прошлом году мы уже участвовали в этом конкурсе, ездили в Бобруйск. Все наши дети приехали с дипломами, хотя это совершенно непросто там получить дипломы. Но в этом году в связи со сложившейся обстановкой, не только у нас в стране, но и вообще во всем мире, этот конкурс проводится дистанционно. Конкурс носіць імя класіка беларускай савецкай музыкі, кампазітара і педагога Владзіміра Алоўнікава. Самыя таленавітыя юныя піяністы штогод прыязджаюць менавіта ў Бобруйск, адкуль родам музыкант, каб прадэманстраваць свае здольнасці. Асаблівы статус надае конкурсу і кампетэнтнае журы, старшыня якога народны артыст Рэспублікі Беларусь, лаўрэат дзяржаўнай прэміі, прафесар Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі Ігар Алоўнікаў. Ганна ў гэтым годзе выпускніца дзіцячай школы мастацтваў. Сваё далейшае жыццё плануе звязаць з музыкай, таму да конкурсу падыходзіць вельмі адказна. Участие в конкурсах, оно закаляет человека, оно делает его артистом и приучает музыканта всегда быть готовым по щелчку выйти и сыграть. Незалежна ад формы правядзення конкурсу, складанасці заўсёды былі, ёсць і будуць. Самое сложное – это не то, что выучить текст надо, нужно раскрыть это произведение, почувствовать эпоху, в которой оно было написано, почувствовать то, что чувствовал автор при написании этого произведения. Дзяўчынкі ўжо зрабілі запісы сваіх выступаў, якія за дня на дзень педагогі адправяць. І цяпер застаецца толькі чакаць. Улада, нягледзячы на ўзрост, не ў першы раз дэманструе свае музычныя здольнасці. На першы погляд сціплая дзяўчынка быццам раскрываецца, калі садзіцца за інструмент. І пад чулым кіраўніцтвам педагога таленавіта і віртуозна выконвае зусім нелёгкія для яе ўзросту творы. Я не в первый раз участвую в конкурсе. Я волнуюсь, но я желаю себе победы. І мы, безумоўна, жадаем перамогі юным зорачкам. Трымаем кулачкі за нашых дзяўчынак і верым у поспех. Ну і напрыканцы, як гаворыцца, па скрыптум трохі музыкі ў выкананні Ганны, бо грае яна сапраўды выдатна.